Беларусь и Россия працягнуць асіметрычна адказваць на заходнія санкцыі, заявіў Сергей Алейнік пасля сустрэчы з Сергеем Лаўровым, які наведвае беларускую сталіцу з афіцыйным візітам. Уведзеныя супраць Менску і Масквы абмежаванні кіраўнік МЗС Беларусі назваў незаконнымі мерамі ціску. Вітаю, шаноўнае спадарства, аб'ектывы эфіра. Анастасія Русецкая запрашаю на галоўнае інфармацыйнае выданне. Скарачэнне колькасці візаў і магчымае закрыццё памежных пераходаў. Польшча адмяжоўваецца ад Беларусі? Это, на жаль, закономерный процесс, ідзе. Так выглядае калектыўны адказнасць, якую беларусы несуць за агрэсіўныя дзеянні Лукашэнкі і Пуціна. Тэракты ў Дагестане. 20 асобаў загінулі. Украіне аб'явілі 3-дзённую жалобу. То, что произошло в Дагестане, это в первую очередь следствие политики России в Дагестане, в Чечне, в Ингушетии. Альтэрнатыва камуністычнай партыі. 35 гадоў таму сабраўся устаноўчы з'езд Беларускага народнага фронту «Адраджэнне». Усе зайшліся на адным, што павінен быць створаны народны фронт, які будзе змагацца за незалежнасць Беларусі з камунізмам. Змяншэнне колькасці візаў для беларусаў, а таксама магчымасць закрыцця рэшты памежных з Беларусю пунктаў пропуску. Варшава рэагуе на гібридную агрэсію, якую развязалі на мяжы рэжыму Лукашэнкі і Пуціна. Якім будзе вынік для грамадзянаў нашай краіны? Ян Федарович. З 25 чэрвеня падацца ў візавыя цэнтры горадні і Ліды могуць толькі беларусы, зарэгістраваныя ў Гарадзенскай вобласці. Да таго ж, Польшча сёлета значна скараціла колькасць візаў. Пацярпелі не толькі беларусы, але агулам усе замежнікі. Гэта звязана з унутранымі польскімі праблемамі. Як вядома, тут ужо некалькі месяцаў у разгаре візавая афера, візавы скандал, звязаны з тым, што выдавалі беспадстаўна працоўныя візы. На дзень 14 чэрвеня сёлета працоўныя візы атрымалі блізу 100 тысячаў чалавек, шэнгенскія прыблізна 40 тысячаў, а гуманітарныя ўсяго 542 асобы. Год таму лік быў большы ў разы, прычым асабліва зменшылася колькасць выданых гуманітарных візаў. Пасля 2020 года, калі беларусы паказалі себя сапраўднымі еўрапейцамі, ўжо прайшло амаль 4 гады. І, конечно, ставленне да беларусаў у свеце, у наших краінах-суседзях мяняецца не ў лепшы бок у сувязі з агрэсіяй, якая ідзе з боку беларускай мяжы. Міністр замежных справаў Польшчы Радослаў Сікорскі днямі выступіў з заяваю наконт магчымасці закрыць рэшту памежных пунктаў на мяжы з Беларуссю. Гэта пасажырскі пераход Берасце-Тэрэсполь, грузавы Казловічы-Кукурыкі, а таксама 4 чыгуначныя. Ясно, что тут пострадают тоже нормальные мирные белорусы, да. Мы вошли уже в такой период, можно сказать, такой период санкций и давления на режим, белорусский режим, что как бы избежание от этого, чтобы как-то тоже пострадали нормальные общество. А прэзідэнт Польшчы Анджэй Дуда проста цяпер з візітам у Кітаі. Адною з тэмаў перамоваў будзе гібридная вайна на мяжы, якую ладзяць Пуцін і Лукашенка, і магчымасць Пекіну паўплываць на іх. Толькі з пачатку года польскі бок зафіксаваў з Беларусі блізу 20 тысяч спробаў незаконнага пранікнення. У канцы траўня ад рук аднаго з мігрантаў загінуў польскі вайсковец. Калі колькасць мігрантаў на мяжы памене, то значыцца і аргументы спрацавалі, і вось гэта эканамічная дыпламатыя спрацавала. А калі не, на жаль, тая самая жалезная заслона, якая паціху з'яўляецца на мяжы паміж Еўрапейскім Саюзам і Беларусі, яна проста будзе, яе пабудова будзе прыспешаным. Дэмакратычныя сілы Беларусі бачаць небяспеку ў паступовым утварэнні жалезнай заслоны і тым, што наша краіна аказваецца з нецывілізаванага боку мяжы. Так, можна ціснуць на рэжым праз закрыццё нейкіх грузапатокаў праз мяжу беларуска-польскую, але разам з тым давайце мы будзем паляпшаць сітуацыю для беларусаў, таму што гэта не толькі пытанне адукацыйнага бізнес-абмену ці персанальнага абмену, гэта пытанне таксама і прыналежнасці беларускай нацыі да еўрапейскай
блізкай сям'і. Нельга абрываць гэтыя сувязі. На гэтым тыдні пройдзе сустрэча кансультацыйнай групы Беларусь еўрапейскі звяз. Прадстаўнікі офісу Святланы Ціханаўскай абяцаюць прасоўваць пытанне мабільнасці і незакрыцця межаў для беларусаў. Ян Федарович, Белсад. 116 фізічных і юрыдычных асобаў трапілі пад чарговыя антырасійскія санкцыі Еўрапейскага звязу. 14-й санкцыйны пакет закрануў і нашу краіну. Абмежаванні ўведзеныя супраць БРСМ і першага сакратара арганізацыі Александра Лук'янова ды некаторых фірмаў-экспарцёраў тавараў падвойнага прызначэння. Сённяшні пакет месціць мноства захадаў. У прыватнасці, абмежаванне транзіту расійскага звадкаванага прыроднага газу. У гэты пакет упершыню залучаныя палажэнні, што датычаць марскіх суднаў. Мы хочам яшчэ больш спыніць дзейнасць цёмнага флоту Пуціна, які цяпер спрабуе абысці абмежаванне коштаў у Еўропе. Акрамя таго, у нас ёсць захады супраць абыходу санкцыяў і захады, што не дапусцяць, каб нашыя тэхналагічныя тавары трапілі ў Расію. 14-й пакет санкцыяў еўразвязу скіраваны супраць 69 фізічных і 47 юрыдычных асобаў, датычных наўпрост ці ўскосна да вайны Расіі ва ўкраіне. Сярод іх дзяржаўны сакратар саюзнай дзяржавы і былы амбасадар Расіі ў Беларусі Дмітрый Мезенцаў. БРСМ трапіў пад санкцыі за актыўны ўдзел у вывазе дзяцей з акупаваных украінскіх тэрыторыяў. На думку вярхоўнага прадстаўніка еўразвязу ў справах замежнай палітыкі Жузеппа Бурэля, еўрапейскія санкцыі ўжо істотна аслабілі расійскую эканоміку і перашкодзілі Пуціну ажыццявіць свае планы знішчэння ўкраіны. Адразу пасля прыняцця гэтага пакету Еўракамісія плануе распачаць працу над наступным 15-м пакетам санкцыяў супраць Расіі. МАЗ і БелАЗ працягваюць аспрэчваць санкцыі. Афіцыйны часопіс еўразвязу апублікаваў заявы беларускіх прадпрыемстваў, што патрабуюць адмяніць замарожванне сваіх еўрапейскіх актываў і забарону на супрацу з еўрапейскімі кампаніямі. Як стала вядома, апеляцыйныя пазовы ў Еўрапейскі суд МАЗ і БелАЗ падалі яшчэ ў траўні. Папярэднія спробы беларускіх флагманаў аспрэчыць санкцыі еўразвязу і пастанову Еўрапейскай рады працягнуць абмежаванні поспеху не мелі. Тым часам транспартавыя сродкі вытворчасці МАЗу ўсцяж гараць. У Мазыры падчас руху задыміўся аўтобус, які перавозіў пасажыраў на маршруце нумар 6. Кіроўца пастанавіў не спыняцца адразу, а даехаць да найбліжэйшага прыпынку. Адзін з пасажыраў паведаміў тэлеграм-каналу «Замкадам», што людзі задыхаліся падчас руху. Пры канцы траўня ў Менску задыміліся адразу 2 аўтобусы. У Расіі лік узгарання ў МАЗаў цягам апошніх гадоў перавысіў некалькі дзясяткаў. Сёлета ў красавіку арганізацыя «Белпол» апублікавала інфармацыю з засакрэчанага расследавання аб прычынах узгарання ў беларускіх аўтобусаў. Яны звязаныя ў тым ліку з наступствамі санкцыяў, заменаю рухавіка з «Мерседеса» на кітайскі «Уэйчай» і нізкай эфектыўнасцю расійскай сістэмы пажаратушэння. 20 загінулых, каля паўсотні пацярпелых, нападнікаў ліквідавалі. Такі вынік тэрактаў у Дагестане. У гарадах Дербент і Махачкала невядомыя атакавалі цэрквы, сінагогу і пост ДПС. У краіне абвесцілі 3-дзённую жалобу. З падрабязнасцямі Кацярына Гардзеева. Увечары 23 чэрвеня Міністэрства ўнутраных справаў Дагестану паведаміла пра напад на сінагогу і царкву ў мясцовым Дэрбэнце, а таксама пра атакі на праваслаўную святыню і пост ДПС у сталіцы рэспублікі Махачкале. Невядомыя адкрылі агонь па пастах паліцыі побач з рэлігійнымі аб'ектамі, а потым скіраваліся ў будынкі. У Дэрбэнце, у сінагозе і царкве пачаліся пажары. То, что произошло в Дагестане, это в первую очередь следствие политики России в Дагестане, в Чечне, в Ингушетии. И эти события – это не впервые, это не какое-то, это свежее, но в череде, за 3 месяца, если я не ошибаюсь, несколько терактов произошло, либо этих событий. И в Чечне они происходили, и в Ингушетии. И эти боестолкновения сейчас стали некими буднями. Нападники спрабавалі схавацца. Улады ўвялі рэжым контратэрарыстычнай аперацыі. У розных частках Махачкалы і Дэрбэнту адбылася страляніна. Баі паміж супрацоўнікамі спецслужбаў і баевікамі трывалі амаль да паўночы.
Активная фаза оперативно-боевых мероприятий в городах Махачкала и Дербент завершена. Будут проводиться последующие оперативно-розыскные и следственные мероприятия до выявления всех участников этих спящих ячеек, которые, безусловно, готовились и которые, безусловно, подготавливались, в том числе и из-за рубежа. У хадзе зачысткі зліквідавалі 6 нападнікаў. Паводле расійскіх спецслужбаў сярод баевікоў сваякі кіраўніка Сергакалінскага району Дагестану Магамеда Амарова. У тым ліку 2 сыны чыноўніка і ягоны пляменнік. Матывы дзеянняў пакуль невядомыя. Пры гэтым некаторыя расійскія палітыкі заявілі пра украінскі след у атаках. Як я сказаў, за гэтым могуць стаяць спецслужбы Украіны і краінаў НАТО, таму што мы развіваем поспех у СВА на ўсіх фронтах, а значыць, суперніку трэба разгайдаць сітуацыю ўнутры нашай краіны. Ну, то есть в любом случае надо же назвать виновного, да, надо указать на врага. Если это будут исламисты, то это очень вредно для того дискурса, который Путин выстраивает. Тогда вопрос возникает: Владимир Владимирович, а мы точно с теми воюем-то? Может, у нас враг вот там сзади, а не там впереди. На падзеі адрэагаваў муфты рэспублікі Ахмад Абдулаеў. Ён адзначыў, што інцыдэнты ў Махачкале і Дербенце спробай экстрэмістаў распаліць межрэлігійныя канфлікты. Это, в принципе, не должно было произойти. Это должно было быть предотвращено на уровне хотя бы там работы спецслужб, например, ФСБ, местного отдела ФСБ. Но тут и ФСБ провалился, тут и Росгвардия провалилась, тут и МВД провалилась, тут и прокуратура. Все органы системы власти, они провалились. Паводле кіраўніцтва раёну колькасць загінулых у тэрактах дасягнула 19 асобаў. Бальшыня забітых супрацоўнікі паліцыі. У краіне абвясцілі жалобу. З 24 да 26 чэрвеня на тэрыторыі рэспублікі прыспусцяць дзяржаўныя сцягі. Па фактах узброеных нападаў следчы камітэт Расіі распачаў крымінальныя справы. Паводле МЗС Беларусі нашых суграмадзянаў сярод пацярпелых няма. Кацярына Гардзеева, Белсат. Вяртанне нацыянальнай сімволікі, статус беларускай мовы як адзінай дзяржаўнай і незалежнасць Беларусі. Вялікую ролю ў гэтых працэсах адыграў Беларускі народны фронт адраджэння. Акурат сёння споўнілася 35 гадоў з дня ўстаноўчага з'езду аб'яднання. Як гэта было, раскажа Андрэй Сульжыц. 1989 год, 24 чэрвеня, Вільня. 35 гадоў таму прайшоў устаноўчы з'езд Беларускага народнага фронту адраджэння. Менавіта ён паклаў афіцыйны пачатак арганізацыі, што адыграла значную ролю ў беларускай гісторыі. Галоўная задача была народного фронту – гэта здабыць незалежнасць Беларусі. Зянона Пазняка абсалютную большасцю галасоў абралі старшынём сойму БНФ. Згадваючы той момант, палітык адзначае, адчуваўся велічэзны ўздым. На з'ездзе прысутнічалі прадстаўнікі розных дэмакратычных сілаў, каля 400 дэлегатаў. Усе розныя людзі, якіх яднала жаданне стварыць альтэрнатыву камуністычнай партыі і здабыць незалежнасць для ўласнай краіны. Прадчуваючы гэта, улады не дазволілі правесці з'езду ў Менску. Ну, першую чаргу гэтая партыя спачатку рух, гэта перадусім каталізатар незалежніцкіх, прадэмакратычных, праеўрапейскіх тэндэнцыяў у тагачаснай Беларусі. Фігура Зянона Пазняка здабыла папулярнасць на фоне даследавання масавых рэпрэсіяў. Сабраныя факты пра масавыя расстрэлы ва ўрочышчы Курапаты, якія Зянон Пазняк і Яўген Шмыгалёў сабралі і апублікавалі ў газеце «Літаратура і мастацтва» за год да з'езду, узрушыла беларускае грамадства. На хвалі народнага падтрымання Беларускі народны фронт правёў на менскім стадыёне «Дынама» першы мітынг пад нацыянальнымі сцягамі. Прысутнічалі каля 40 000 удзельнікаў. На ініцыятыву БНФ прайшоў і першы чарнобыльскі шлях. Тая самая газета «Свабода», якая, яна не была органам БНФ, але вельмі цесна ідэйна, каштоўнасна павязаная з БНФ, яна мела тады наклад больш за 100 000. Так, сёння там веб-сайты многія не могуць дачакацца такога. Пазней 27 сябраў БНФ былі абраныя ў Верховны Савет і ўтварылі апазіцыйную фракцыю. Яна ініцыявала шматлікія палітычныя і эканамічныя рэформы, ды сталася ініцыятарам прыняцця дэкларацыі аб дзяржаўным суверэнітэце, якая абвясціла незалежнасць Беларусі. Незалежнасць была здабытая,
Вісім народам падтрыманая, бел чырвонабелых сцяг і герб пагоня быў падтрыманы. Беларускія школы ў першы ж год былі адкрытыя па ўсіх гарадах, у Менску 70%, а ў Гомелі 86%. Таму гэта была суцэльная падтрымка. У 1995 годзе, адстойваючы статус беларускай мовы як адзінай дзяржаўнай і нацыянальныя сімвалы бел-чырвона-белы сцяг і герб пагоня, змяніць які меўся ініцыяваны Лукашэнкам рэферэндум, дэпутаты фракцыі абвясцілі галадаванне ў парламенце. За гэта невядомыя супрацоўнікі сілавых органаў іх збілі і вывезлі з будынку Верхоўнага Савету. Супраціў палітычная партыя зазнавала і доўгі час пазней, але ліквідаваў рэжым Лукашэнкі Беларускі народны фронт адраджэння толькі ў 2021 падчас татальнага разгрому беларускіх грамадскіх организацияў. Андрей Сульжыц, Белсат. Абітурыенты могуць не несці дакументаў у Інстытут прадпрымальніцкай дзейнасці. З 1 верасня установа спыняе працу. З якіх прычынаў рынак пакідае чарговае прыватнае ВНУ, не паведамляюць. Студэнты, якія ўжо навучаюцца ў Інстытуце прадпрымальніцкай дзейнасці, будуць пераведзеныя ў іншыя беларускія ВНУ. Перавод, абяцаюць ва ўстанове адукацыі, будзе ажыццяўляцца толькі пасля згоды студэнтаў. З 1992 года інстытут рыхтаваў спецыялістаў у перакладчыцкай справе, эканоміцы і кіраванні, бізнес-адміністраванні, маркетынгу і камерцыі. Тыдзень таму стала вядома пра закрыццё найстарэйшай беларускай прыватнай навучальнай установы БІПу, універсітэту права і сацыяльных тэхналогіяў. Спалучыць мастацкае і дакументальнае кіно, распытаюць мінакоў пра дзяржаўныя сімвалы, возьмуць удзел у аўтапрабегу і здымуць акцыю «Заспяваем гімн разам». Міністэрства культуры апавяло пра новы прапагандысцкі праект, мастацкую стужку «Культурны код». Ці будзе новы фільм запатрабаваны і чым небяспечныя такія праекты? Ірына Дарфійчук. Што ёсць кодам нацыі? Словы афіцыйнага гімну ці кветкі лёну ў лукашэнкаўскім гербе? Беларусьфільм пачаў здымаць стужку пра дзяржаўныя сімвалы Беларусі. Працоўная назва «Культурны код». В их методичке написано, что фильмы хорошо влияют на мозг людей. Так будем делать фильмы. Как их делать? Зачем? С чем? Они не знают и не понимают. Поэтому, по сути, они делают обычный БТ-материал, который называют фильмом. Ну, немного, да, художественно что-то закрутят. У аснове сюжэту гісторыя студэнтаў Акадэміі мастацтваў, якія здымаюць дыпломны фільм пра дзяржаўныя сімвалы. Для гэтага бяруць удзел у аўтапрабегу за Беларусь, ідуць у музей сучаснай беларускай дзяржаўнасці і апытваюць мінакоў. Ідэя выкарыстаць апытанне ў мастацкай стужцы не новая. На паліцах Беларусьфільму ляжыць фільм рэжысёраў Змітра Дзядка і Андрэя Грынька «Гэта я, Мінск». У ім выкарыстоўваюцца ўстаўкі з адказамі Менчукоў, кім яны сябе адчуваюць. Завершаная ў 2022 годзе стужка так і не выйшла на экраны. Гэта ўжо увогуле вельмі непрыгожа выглядае ў тым сэнсе, што яны не толькі прэтэндуюць на грошы падаткаабкладальнікаў Беларусі, але фактычна і варуюць ідэі тых фільмаў, якія у аўтара ідэі фільмаў аўтараў, чыі фільмы не выйшлі. Свой первый фильм. Не новая і ідэя зняць кіно пра тое, як студэнты здымаюць фільм. Менавіта такі сюжэт мела стужка «Кіношнікі», папярэдняя праца рэжысёра Кірыла Халецкага, якога ў паведамленні Міністэрства культуры назвалі залатым хлопчыкам Беларусьфільму. Як бы не казалі сама студыя, што ў іх яны там запрашаюць моладзь працаваць, бачна, што акрамя Халецкага з моладзі на студыі амаль нікога няма. І асабліва жаданне прыходзіць туды таксама я не бачу. На папярэднія стужкі Беларусьфільму пра палітычныя або гістарычныя падзеі залы ў кінатэатрах запаўнялі па разнарадцы. Так было летась са стужкаю на іншым беразе, прымеркаванай да гэтак званага Дня народнага адзінства, афіцыйнага свята, прызначанага на 17 верасня і заснаванага пасля масавых пратэстаў 2020 года. Сами немцы о нем не знают. Так сталася і сёлета з фільмам «Час вярнуцца». Стужку выпусцілі да Дня перамогі. Міністэрства культуры хвалілася праглядамі, але ў сетку трапілі лісты міністра да мясцовых уладаў з просьбаю забяспечыць наведванне фільму. Каб на самой справе ствараць там вялікія творы, но трэба пачуваць сябе вольнымі, трэба пачуваць сябе свабоднымі. Не тое, што там у бяспецы, а разумець, што ты маеш права там і на нейкі пошук, на нейкія памылкі, але ў любым разе цябе ніхто не будзе абвінавачваць там у неведанні дзяржаўнай ідэалогіі, у там здрадзе дзяржавы і гэтак далей. Прапагандысцкія фільмы, да іх фактычна прымусовы
прагляд не адзіная спроба рэжыму ўздзеяць на моладзь. Тут і стварэнне так званых патрыятычных клубаў, і ваенізаваныя імпрэзы, і нават у сцэнарый сёлетніх выпускных рэкамендавалася ўвесці тэму 80-годдзя вызвалення Беларусі. Важна ў такіх умовах камунікаваць з дзецьмі, падкрэслівае Ірына Сідорская, не аддаваць іхнага выхавання дзяржаве. Калі там дзіцё альбо падлетак будуць ведаць, што ну вось існуюць розныя погляды, што вось ёсць такая мадэль, а ёсць такая, гэта ўжо вельмі шмат, бо дзяржава же хоча паказаць, што ёсць толькі адзін і правільны бок, ёсць адна мадэль, а ўсё астатняе як бы няправільна. Прэм'еру фільму «Культурны код» абяцаюць сёлета ў верасні. Ірына Дарафейчук, Белсат.